22 красовика 2025 года, 9 годин раніці. Починаю вандроўку. І калі ўсё атрымаецца добра, гэта будзе знакавая вандроўка. 44 кіламетры. І на маім рахунку будзе лічба 200 000. Паспрабуем гэта сёння зрабіць. Вістычы Вялікая Курніца. 7 кіламетраў ёсць. Засталося 37. Рухайся ў бок Тэльмаў. Надпіс на прыпынку грамадскага транспарту з памылкай. Б. Курніца. В. Вялікая. Ужо колькі год і ніяк не выправіць. Черні засталіся ззаду, таксама бердычы перад гэтым. 13 кіламетраў зараз. Застаецца 31. Пасля Чарней былі вёскі Братылава, Вялікія Косічы, Малыя Косічы, Тэльмы першыя. І зараз на маім рахунку 20 кіламетраў. Да мэты 24. Пройшло больш за 2 гадзіны майго шляху. Пасля Тэльм 1 пабываў у вёсцы Тэльмы 2. І зараз працягваю знаходзіцца у Тэльмінскім сельсавеце, рухаюсь на Хабы. 28 кіламетраў. Засталося 16. Мэта ўсё бліжэй. Дарогі у Тэльмінскім сельсавеце не лепшыя для майго ровара. Гравейка камяністая, таму час праходзіць хутка, а кіламетры марудна. Таму пакуль 44 яшчэ няма. Пасля Хабаў
Була ще вёска Буяки, а зараз мене чекає Вочки. Цікава назва Вочки. Одлеглась 34 кілометри. Засталося 10. Що собі уявляє вёска Вочки? І вона маленька. Така сама, як Буяки. 38 жихаров. А ось проглядывается и крыша. Хаби, Буяки, Вочки, лідимо. І зараз ви назираєте, по якій дорозі вертаюся, рухаюся у бок Тельмов. І ще Смолін, коли змогу проїхати, буде добре. Уже більше за 3 години пройшло. Кілометраж лічба 36. Сьогодні пригоди трапляються на кожному кроку. Вирішив праз поле прорватися. Між тим, до головної сьогоднішньої мети зостається 4 кілометри. Так, вибрався на некую полевую дорогу. Это добре, побач ферма. А далей Тельми 2. А гэта тое, што мне патрэбна. Там дорога до М1 і на Брест. Брест і потім на Вістичі. Композиція з лосёў знаходиться на скрижаванні М1, яка пішла на Козловичі, і дороги на Брест. А мені залишилося 200 метрів. Шильда з назвою дороги, під'їзд до Бреста. І менавіта в гэтым месцы моя мета досягнута. Добраўся до адзнакі 44 кілометры. Вось гэты знакавы для мяне момант. 200 тысяч кілометраў, пачынаючы з 1 жніўня 1994 года я падлік пачынаў, на гэта пайшло 369 амаль месяцаў. Сёння 22 красавіка 2025 года, на гадзінніку 12 гадзін 54 хвіліны. Яшчэ раз гэтае месца, як яно выглядае у наваколлі. Вот такое важное для меня досягнение. Брест-Сябры. Великий кавалок по Московской проехал. Зараз на Машерова.
Хутка-бульвар. Показчик 54 километра. «13:50. Бульвар. Наближаюся до центрального ринку. 55 километров. «14:30. Брест еще, улица лейтенанта Рябцева. 61 километр. Застається прикладно 9. Брест хутко скончиться. Брест скончился, у меня от знака 64 километра. Это значит, что амаль 20 километров я по городу проехал. Тюхиничи, улица Песочная. Колись была песочная, а зараз она вся под асфальтом. Протяг в улице Песочная за скрижеванием. Наступная вулиця, і вона так само уся заасфальтована. Заречная. Вулиця Заречная. Зовсім новенький асфальт. Метров 100 з лишнім. І гэтая вулиця виходить на вулицю Трудовая, працоўная у Квердяках. Так что асфальт цалком. Скрижевание Квердяки и Вистичі 3. Вистичі. До финишу меньше за 1 километр. Показчик 70. Ну, ось і все. 15:11. Фініш. 70 кілометрів.